Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І са мной на сувязі зараз дарадца Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях Франак Вячорка. Добры дзень, Франак. Добрый день. Ну што ж, назапасілася вельмі шмат тэмаў з працы офісу, якія варта было б абмеркаваць, тым больш, што актыўнасцям як самой Святланы Ціханаўскай, так і вось чальцам яе офісу, можна пазайздросціць, адкуль столькі імпэту і магчымасцяў столькі рабіць там і сустрэчы, і канферэнцыі, і актуальныя каментары, і удзел у складанні санкцыйных спісаў, усяго не пералічыць. Франак, а як ты сам ацэньваеш, наколькі эфектыўная праца офіса Святланы Ціханаўскай? Пры тых магчымасцях, якія мы маем, будучы далёка ад Менску, ад Беларусі, гэта вялізная праца. У нас ёсць каманда, у прынцыпе, агулам разам з кабінетам гэта каля 40 чалавек, якія працуюць па розных напрамках. Ёсць міжнародны аддзел, юрыдычны, ёсць група прадстаўнікоў у кабінеце, гэта Анатоль Лябедзькі, які займаецца канстытуцыяй, ёсць група, якая займаецца міжнароднымі расследаваннямі, універсальнай юрысдыкцыяй, і ёсць Ольга Шпарага, якая зараз працуе актыўна па праграме Каліноўска, па развіцці ЕГУ, нейкіх адукацыйных дыстанцыйных праграмаў для беларусаў. Мы, у прынцыпе, ўсё тое, што патрэбна сёння і цяпер беларусам, якія застаюцца ў Беларусі, дапамога рэпрэсаваным, дапамога мясцовым супольнасцям, новым ініцыятывам, мы гэта ўсё аказваем. Але, безумоўна, можна працаваць заўжды лепш. Калі казаць пра міжнародныя сустрэчы і ўдзел у рознага ўзроўню канферэнцыях міжнародных, у якіх апошні час брала ўдзел Святлана Ціханаўская, і, можа быць, чальцы яе каманды. Якія б ты адзначыў найперш па важнасці? Было некалькі падзеяў на мінулым тыдні. Святлана Ціханаўская выступіла разам з міністрамі замежных справаў Францыі, Чэхіі, Польшчы і Літвы. Гэта было арганізавана Еўрапейскай радай міжнародных адносінаў, куды ўваходзяць прэм'еры і прэзідэнты, якія скончылі сваю кар'еру, а таксама актуальныя еўрапейскія лідары. Таксама брала ўдзел у Русі, гэта інстытут, брытанскі інстытут даследаванняў бяспекі, дзе яна выступала разам з іншымі міністрамі, і там была вельмі цікавая дыскусія пра тое, як і Великабрытанія, і ўвесь свет можа дапамагчы Беларусі. Шмат пытанняў гучала пра адносіны з Расіяй, у тым ліку асабліва ў кантэксце апошніх пратэстаў, якія там адбыліся. На гэтым тыдні плануецца форум Касцюшкі, дзе будуць міжнародныя сусветныя лідары браць удзел, і Святлана Ціханаўская выступае як галоўны госць. Гэта заўтра, калі не памыляюся. Таксама з нагоды Дня салідарнасці будзе вельмі шмат падзеяў, арганізаваных Атлантычнай радай, міжнародная арганізацыя «Супольнасць дэмакратыяў» «Community of Democracies». Гэта калісьці стваралася як альтэрнатыва ААН. Яны арганізоўваюць аж 2 падзеі, прысвечаныя Беларусі. Наша задача галоўнае цяпер гэта вярнуць Беларусь на парадак дня, бо трошкі за зімні час гэта згубілася. У медыях Беларусі было мала. Нам зараз трэба вярнуць яе на парадак дня, расказаць пра суды, расказаць пра палітвязняў, націснуць на Лукашэнку яшчэ раз, дабіцца санкцыяў і дабіцца дапамогі ў першую чаргу тым, хто яе патрабуе, а гэта СМІ, гэта грамадзянская супольнасць, гэта рэпрэсаваныя. Не ўзгадаў ты, вось, што цікава, удзел Святланы Ціханаўскай у працы люблінскага трохкутніка разам з міністрамі замежных спраў краіны, Польшчы і Літвы. Некаторыя казалі ўвогуле, што это прарыўны, з пункту гледжання прарыву ў бок Украіны, вось, Святланы і офіса. Іншыя казалі, што гэта не больш як такі знак ветлівасці з боку Украіны. А як ты ацэньваеш? Гэта прарыў, таму што гэта першы афіцыйны дыпламатычны кантакт. Але патлумачу, як працуе звычайна такая дыпламатыя. Ёсць узровень незаўважны для ўсіх. Гэта нефармальная перапіска. Гэта звычайна праз месенджеры, сігнал. Дарадцы перапісваюцца з дарадцамі, намеснікі міністраў з намеснікамі міністрамі. І я мушу прызнацца, што я на сувязі з украінскім урадам даўным-даўно. Але я не публічная ў гэтым пляне асоба, я не маю статусу як Ціханаўская. Таму тое, што раней адбывалася 5 месяцаў, гэта была неафіцыйная камунікацыя, нейкія кансультацыі, узгадненні. І цяпер праз 5 месяцаў мы прыйшлі да таго, што Украіна афіцыйна вырашылася і прызнала Ціханаўскую як прадстаўніцу беларускага народа, можа быць, недзяржаўнага лідара. Наступным крокам павінен быць альбо сазвон з адміністрацыяй Зяленскага і Зяленскім, альбо запрашэнне ва Ўкраіну, альбо сустрэча на нейтральнай тэрыторыі. Мы запрашаем
запрашалі міністра таксама далучыцца да дня салідарнасці. Ёсць запрашэнне ад парламенту, у Вярхоўнай Радзе створаная фракцыя салідарнасці з Беларусю, якая даўно ўжо запрашае Ціханаўскую ва ўкраіну. Святлана Ціханаўская гатова ў любы момант прыехаць у Кіеў, і Кіеў, безумоўна, гэта прыярытэт. Але вось наколькі ўсё ж таки верагодная бліжэйшым часам сустрэча сам-насам Святланы Ціханаўскай, ну, з тым жа вот Зеленскім. З Кулебай уже ўсё ж таки яны там пазнаёміліся, але вот Зеленскі, скажем, вядомы украінскі палітолог Яўген Магда даволі скептычна ставіцца да магчымасці такой сустрэчы бліжэйшым часам. А вашы меркаванні? Залежыць ад таго, як мы будзем працаваць. У свеце ўсё магчымае, калі добра весці працу, калі правільна выбудоўваць адносіны на даверы. Пакуль што адносінаў камунікацыі прамой было мала, ёсць недавер. Ва ўкраінскім грамадстве ёсць некалькі групаў, якія вельмі скептычна адносяцца да беларускай рэвалюцыі. Многія лічаць Ціханаўскую летняй агенткай Крамля, што смешна. Многія дасталі ўжо з гэтым пытаннем пра Крым, хаця яна ўжо 500 разоў адказала на гэтае пытанне, што Крым украінскі забраны з парушэннем міжнароднага права. Але ціск ёсць, і многія палітыкі, асабліва ва ўкраіне, яны звяртаюць увагу на гэтыя дыскусіі, яны баяцца, што сустрэўшыся з Ціханаўскай, напрыклад, яны могуць згубіць нейкія ачкі. І плюс таксама не забываема, што Украіна вельмі шмат гандлюе з Беларусю, гандлюе ў такіх сенсітыўных, адчувальных сектарах, гэта і нейкія дэталі, элементы для ўзбраення, гэта энергія, гэта і экспарт сыравіны, тое, што стратэгічна важна для ўкраіны. Таму любыя кантакты з Ціханаўскай яны могуць перашкодзіць альбо стварыць напружанне з гандлем з Беларусю, якую цяпер кантралюе Лукашенко. Дарэчы, ты ўзгадаў гэтае абвінавачванне, што Ціханаўская гэта агент Крамля, там наўмысны ці ненаўмысны, можна по-рознаму ставіцца, калі там нейкія людзі з гэтымі заявамі кідаюцца, але калі з такім абвінавачваннем выступае кумір твайго дзяцінства Зянон Станіславович Пазняк, як ты ставішся да гэтага? Ну, не мне каментаваць Зянона Станіславовича Пазняка. Чаму не табе? Вот і у якасці дарадцы Святланы Ціханаўскай акурат такі табе і каментаваць. Не думаю, што маю маральнае права каментаваць. У Зянона Пазняка сваё меркаванне, яно адарванае ад рэальнасці, не мае нічога супольнага з рэчаіснасцю. Святлана Ціханаўская заўжды Зянону Станіславовичу не падабалася, хаця Сергей Ціханаўскі яму падабаўся. Як мяняецца гэтае меркаванне, на чым яно грунтуецца, мне цяжка сказаць, таму што усе ягоныя абвінавачванні, яны проста высаныя з пальца і не маюць нічога супольнага з рэчаіснасцю. Ну і ў прынцыпе, давайте разумець, што вельмі шмат нараджаецца вось такіх вось плётак, чутак, таму што людзям складана успрыняць сітуацыю, якой мы апынуліся. У нас абсалютна унікальная сітуацыя, унікальны кейс. Святлана Ціханаўская унікальны палітык, якая не была яшчэ ў палітыцы год таму назад, і вядома, яны шукаюць нейкія такія закулісныя інтрыгі альбо канспіралогію за гэтай сітуацыі. Але я думаю, што тут все ясна. І тут не трэба шукаць канспіралогію, тут все ясна. У нас ёсць аб'яднанне дэмакратычных сілаў, нацыянальны ўздым, у нас ёсць лідар, які стаў гэтым лідарам выпадкова, і зараз яна, як абраная на выбарах, яна гэтую ношу нясе, магчыма, сама таго не жадаючы. Ну, а нашая задача, мая ў прыватнасці, гэта проста падтрымаць, каб давесці рэвалюцыю да перамогі і да новых выбараў. Дарэчы, яшчэ адзін такі аргумент на карысць гэтай версіі, але як камень у твой агарод і агарод Валерыя Кавалеўскага, маўляў, сустрэчы Святланай Ціханаўскай на такім высокім узроўні, як Меркель і гэтак далей, ну яны б немагчыма было б арганізаваць тым людзям, якія працуюць у яе офісе. Маўляў, гэта ўсё арганізоўваецца у Маскве, вось Лаўров арганізоўвае, а не Вячорка з Кавалеўскім. Все арганізоўвае Вячорка з Кавалеўскім, плюс цудоўная каманда дыпламатаў, палітыкаў, журналістаў, якія працуюць у нашым офісе і не толькі. І гэта асабістыя кантакты, якія будаваліся падчас мінулых падзеяў. У мяне ў тэлефоннай кніжцы ёсць
прамыя кантакты і да міністраў, і да намеснікаў, і да дарадцаў. Гэта дыпламатыя. Ты развіваеш стасункі з адной краінай з іншымі, праводзіш шмат часу, каб будаваць давер. І потым гэты давер, ён пераліваецца ў нешта канкрэтнае, ў нейкую палітычную сустрэчу, ў нейкія перамовы, ў нейкія праекты. Сустрэчы Святланы Ціханаўскай гэта толькі вяршыня айсбергу, гэта тое, што вось выліваецца наверх. А пад нізам вялізная праца шматлікіх людзей, перапіска, падрыхтоўка нейкіх праектаў. І пасля кожнай сустрэчы яшчэ дзесяткі лістоў перапіскі па санкцыях, па дапамозе грамадзянскай супольнасці. Мы будуем там, звязваем адпаведных людзей з кабінетам, з Ольгай Шпарагай, з Анатоліем Лябедзькам, хто чым займаецца. Ну, гэта такі протаўрадавая праца, якую мы цяпер вымушаны рабіць, таму што лукашэнкаўскі апарат гэтым не займаецца і напэўна, ўжо ніколі не будзе. Ну так, слухай, а ты вот глядзіш гэтыя сюжэты, ну ці можа быць пераказваюць табе, якімі зараз багатая БТ, паводле якіх ты і пры дапамозе Андрэя Стрыжака там ледзь не трымаеце Святлану Ціханаўскую ў закладніках, кіруеце ўсім працэсам, такія лялькаводы. У мяне ўжо была такая думка нейкім чынам там звязацца, напісаць Святлане Ціханаўскай, што типа калі вас вячорка трымае ў закладніцах, то міргніце 2 разы. Што ты можаш адказаць вось гэтым на гэтыя абвінавачванні? Ну, непрыемна чуць. На жаль, я, магчыма, яшчэ не даслужыўся і не дапрацаваўся да таго, каб мне давалі такі высокі статус, бо мне ледзь не прысвойваю тут кіраванне рэвалюцыяй. Сапраўды Святлана Ціханаўская досыць самастойны чалавек. Я вось, напрыклад, сёння ўвогуле не бачу, яна ўвесь дзень у сустрэчах і ў нейкіх размовах, інтэрв'ю. Яна сама рыхтуецца, збольшага рэдагуе, мяняе свой расклад. А мы на падмозе. Мы, Валер Кавалеўскі, Дабравольскі, Насця Рагатко, вся каманда, якая тут працуе, мы падтрымліваем, так? Мы падтрымліваем, каб вот увесь гэты механізм працаваў. То бок такая адміністрацыя прэзідэнта, хаця сама Святлана бы і справілася, я думаю, што без нашай дапамогі. Яна вельмі таленавітая, прафесійны чалавек, не хапае пэўных, магчыма, ведаў, адукацыі сістэмнай, але гэта лёгка ўзнаўляецца. Галоўнае, што чалавек шчыры і сумленны. Лялькаводства, ёй лялькаводы не патрэбныя. Я думаю, што яна абсалютна самадастатковая і проста ні БТшнікам, там, ні прапагандзе, ні ўцям, што Ціханаўская сама да гэтага прыйшла. Ну, каментары штабу Святланы і офісу Святланы, шмат хто будзе ставіць палкі ў колы, не звяртайце ўвагі, рэспект за вашу працу. Франак, да больш сур'ёзнай тэмы. 4-й пакет санкцый. Хто яго рыхтуе, калі ён, магчыма, будзе ўведзены і ці ёсць пагроза, што з яго, як і з папярэдніх, у апошні момант выкрасляць нейкіх значных асобаў ці юрыдычных нейкіх фірмаў? Насамрэч, ёсць не толькі санкцыі еўразвязу. Усе арыентуюцца, сочаць, што там прыме Брюссель, 3-й, 4-й пакет і так далей. Ёсць асобныя санкцыйныя пакеты ў Літве, Латвіі, Эстоніі, Швейцарыі, Канады, Великабрытаніі і ЗША, якія не супадаюць з еўразвязаўскім пакетам. Еўразвязаўскі пакет самы малы. Там сапраўды 80 з нечым імён. І пакуль што 4-й пакет не стаяў нават на парадку дня. На мінулым тыдні, калі збіраліся міністры замежных спраў, наступная сустрэча ў 20-х чыслах лютага, магчыма, там будуць абмяркоўваць гэты пакет. І вельмі важна, каб туды трапілі суддзі, якія цяпер судзяць журналістаў, Чульцову, Барысевіч, Андрэеву, якія учора прысудзілі Няронскага, якія пракуроры, якія разглядаюць справы і Бабарыкі, Ціханаўска, Калеснікавай. То бок нашая задача не проста хутчэй прыняць гэтыя санкцыі. Нашая задача прыняць гэтыя санкцыі, каб яны былі эфектыўныя супраць канкрэтных людзей. І каб людзі ведалі, што за кожнае парушэнне, за кожнае злачынства, злоўжыванне сваёй уладай, яны будуць несці адказнасць. І я, напрыклад, ускладаю большае спадзяванне на санкцыі і палітыку Злучаных Штатаў Амерыкі, таму што іхнія санкцыі працуюць інакш, яны хутчэй
уступаюць у сілу, і калі у амерыканцаў будзе палітычная воля, то гэта нашмат мацней ударыць па Лукашэнку, рэжыму, ягоных памагатых, ягоных бізнесоўцах і кашальках. Таму давайте не будзем тут зацыклівацца на Брусэлі. Брусэль робіць все, што можа, але суседзі прымаюць санкцыі нашмат хутчэй, важна, каб там былі імёны, і амерыканцы прымаюць. Калі амерыканцы гэта прымуць, то прымуць не толькі еўрапейцы ўслед, прымуць таксама і заходнія Балканы, прыме таксама і Украіна, хутчэй за ўсё, і Турэччына можа далучыцца. Таму давайте пашыраць, класці на стол больш інструментаў ціску, давайте памятаць, што бізнес можа ўплываць больш актыўна. Акрамя Яры ёсць куча кампаній, якія пастаўляюць прадукцыю і на аўтамабільныя заводы і на МАЗ, напрыклад. Трактарны завод закупляе, вот яны зараз прадставілі новыя трактары, наколькі я разумею, і там вялікая частка дэталяў імпартуецца з еўразвязу. Давайте выяўляць слабыя кропкі у рэжыма, ціснуць на іх. І як паказала адмена чэмпіянату па хакеі, праз бізнес мы часам можам дабіцца нават большага эфекту, чым праз вось гэтыя бюракратычныя апараты. Амерыканскія санкцыі, наколькі яны ўсё ж такі магчымыя? Я маю на ўвазе сапраўды такія нейкія сур'ёзныя санкцыі на фоне таго, што нарэшце была дасягнута дамоўленасць пра вяртанне паслоў, што ўжо ухваленая кандыдатура амерыканскага пасла, што яна ўжо рыхтуецца нібыта сюды прыехаць. І вось прыедзе яна, увядуцца нейкія санкцыі, гэта ж канкрэтная падстава Мінску, і зноўку вярнуцца да таго, што было 10 гадоў назад. Я маю на ўвазе выгнаць пасла. Ці пойдзе на такую рызыку Вашынгтон? Мінск ужо перайшоў усе межы. Ужо мы не гаворым пра вяртанне да 10гадовай даўніны. Мы ўжо зараз гаворым проста пра максімальную ступень дыпламатычнага крызісу, які існуе. Памятаем, што яны ўжо выгналі брытанскіх дыпламатаў, Ліза Тамвуд, некаторыя іншыя, якія працавалі ў Мінску і зараз не могуць працаваць. Іншыя дыпламаты таксама пад пагрозай знаходжання ў Беларусі. Ім практычна звязаныя рукі, яны не могуць не весці дыпламатычную працу, тое, што звычайна дыпламаты і паслы робяць. А новая амбасадарка, яна зараз знаходзіцца ў Еўропе, яна наведвае шэраг еўрапейскіх сталіцаў, это і Варшава, і Брусэль, і яна зараз якраз такі ў працэсе выпрацоўкі новай палітыкі ў дачыненні да Беларусі, і я думаю, што ў наступным тыдні стане больш зразумела, ці паедзе яна ў Мінск, ці будзе ўручаць яна граматы, якая будзе палітыка ЗША. Але з размоваў з ёй я адчуваю, што яна вельмі прынцыповы чалавек, паслядоўны, выдатна арыентуецца, капае глыбока. Гэта вельмі добры пасол. Гэта вельмі добры пасол, і з яе дапамогай, з дапамогай еўрапейскай дыпламатыі і суседзяў мы зможам пераламіць сітуацыю ў гэтым годзе. Я тут вельмі аптымістычны, хоць мяне часам папракаюць, што занадта аптымістычны, але, ведаеце, сітуацыя можа разгортвацца вельмі хутка. З любой такой скрынкі можа паваліцца ўвесь механізм. Таму давайте просто быць гатовымі, не адчайвацца і выкарыстоўваць кожную магчымасць, кожны інструмент, кожнага чалавека, які нам дапамагае ў нашай справе. Вельмі шмат каментароў, вельмі шмат пытанняў, усе агучыць не магу, будзе магчымасць час і натхнення, паглядзіш сам. Сярод іншага пытаюцца, чаму мы слухаем розных дарадцаў, чаму сама Ціхановская не дае інтэрв'ю. Хачу адразу сказаць, што Святлана Ціхановская дае вельмі шмат інтэрв'ю розным СМІ, што датычыцца інтэрв'ю Еўрарадыё, то колькі разоў ўжо было, і зараз мы таксама дамаўляемся пра час, дзень, калі Святлана Ціхановская будзе на інтэрв'ю Еўрарадыё, таму сачыце, ўсё будзе. Але больш за ўсё задаюць пытанняў наконт плана перамогі, калі ён будзе агучаны. Больш за тыдзень таму мне казалі асабіста, што ён павінен быць цягам тыдня. Тыдзень ужо прайшоў, плана мы не бачым. Чаму? Па-першае, план перамогі – это назва стратэгіі. Стратэгія нашых дзеянняў. Ён ёсць, вядуцца кансультацыі. Кожны дзень, паўдня займаюцца размовы і з іншымі суб'ектамі, з людзьмі ў Беларусі, і з мясцовымі супольнасцямі па тым, як яго рэалізаваць. Ёсць пытанне, якім чынам пакласці гэта ў даты.
потому что ёсць меркаванне, што мы павінны рыхтавацца да такой імклівай барацьбы з акцэнтам на вуліцу. Ёсць меркаванне, што трэба канцэнтравацца на інфраструктурнай пабудове. Таму план удакладняецца, будзе складацца з кампаніяў. Частка кампаніяў будуць больш актыўныя, частка кампаніяў будзе больш такія арыентаваныя на будаўніцтва інфраструктуры. Кожны суб'ект, арганізацыя возьмуць на сябе частку гэтай працы. І так ці інакш задача гэтага пляну прывесці Беларусь да новых выбараў. Задача, каб кожны мог знайсці ў гэтым пляне, у гэтай стратэгіі сабе месца. Я, напрыклад, не сумнеюся, што мы пераможам сёлета. Сцэнароў да гэтай перамогі можа быць шмат. Плянаў па датах канкрэтна 9-га ідзем туды, 12-го туды, 25-го туды. Не чакайце, такое немагчыма спрагназаваць, таму што гэта рэвалюцыйная барацьба. Гэта палітыка, мільён розных фактараў. Мы маем мэты, але шляхі да гэтых мэтаў могуць быць самыя розныя. Таму наша задача прэзентаваць такі плян, які будзе ўлічваць все магчымыя змены сітуацыі. Гэта можа быць сцэнар больш звязаны з унутранымі элітамі ці атачэннем Лукашэнкі. Гэта можа быць перамены, выкліканыя знешнім умяшальніцтвам альбо групамі медыятараў пад эгідай АБСЕ. Мы не ведаем, таму плян павінен быць такі інклюзіўны, дастаткова шырокі, каб усе сцэнары гэтыя спрагназаваць. Не прачытаю нік чалавека, вельмі складана тут напісана, тым не менш. Зміцер, перадайце Франаку і Святлане, што мы іх вельмі падтрымліваем і верым у іх як ні ў каго іншага. Зараз для нас Святлана і прэзідэнта, Франак міністр замежных спраў. Вось так, вось Франак. Я думаў, міністр замежных спраў Кавалеўскі, а Франак будзе прэм'ер-міністрам. Неважна, пасады не маюць ніякага значэння, сябры. Самае важнае, каб мы усе вярнуліся ў Беларусь, святкавалі нашу перамогу, потым будуць выбары, будзем змагацца, хто кім будзе і за што, але зараз не час дзяліць пасады, пакуль што рана святкаваць перамогу. Усе, хто хочуць далучыцца, паспрыяць справе, пішыце, дзяліцеся думкамі. Вельмі важна, каб інтэлектуальны патэнцыял усіх беларусаў, якія могуць дапамагчы справе, быў скарыстаны. Таму не саромцеся, працуем разам, пасады не маюць ніякага значэння. Франак, пытанне на засыпку задаюць вот такое актуальнае. Румас ужо ў Вільнюсе? Румас не ў Вільні, але ёсць дзве інфармацыі. Адна прыйшла пра арышт, другая прыйшла, што ён у адной з краінаў Заходняй Еўропы. Мы ведаем, у якой, магчыма, ён знаходзіцца, але ніякіх пацвярджэнняў гэтаму няма. Ніякіх кантактаў з ім не мае, маю на ўвазе, можа быць, сапраўды нейкія планы аб супрацы, гледзячы на ваш сумесны здымак, твой, Белауса і Румаса, можна как бы так думаць, што нейкія кантакты маюцца. Пакуль кантакту няма, але нашыя калегі зараз ужо атрымалі заданні і шукаюць выхадныя. Франак, хочется ўсё ж таки вельмі такое таксама надзённае пытанне. Была анансаваная такое мерапрыемства Святланы Ціхановскай на 7 лютага, такі міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю. Што ўваходзіць, якія планы на гэты дзень? Там, як ён будзе выяўляцца, гэта салідарнасць? На што вы разлічваеце? Дзень салідарнасці адзначае 6 месяцаў ад выбараў і ад пачатку пратэстаў. Мы 7 лютага абазначылі як такі галоўны ключавы дзень, усе даты будуюцца вакол. У многіх сталіцах, краінах будуць прасветленыя будынкі, прэм'еры, міністры, палітыкі выйдуць са зваротамі, будзе прынятая рэзалюцыі мэраў гарадоў, парламентаў, дэпутацкіх групаў. Мы чакаем больш за 100 розных мерапрыемстваў. Плануюцца таксама акцыі ў Канадзе, Польшчы, Аўстрыі, Германіі, Партугаліі, Злучаных Штатах Амерыкі некалькі мерапрыемстваў, Ізраілі, Швецыі, што арганізоўвае дыяспара. Таксама палітыкі арганізоўваюць у Літве, у іншых балтыйскіх краінах. Будуць зладжаны канферэнцыі Атлантычнай рады, супольнасцяў дэмакратыі, з удзелам Ціхановскай і без. Наша задача ад гэтага дня прыцягнуць увагу да палітвязняў, дабіцца іх вызвалення.
прымусіць захад звярнуць увагу на той гвалт, які працягваецца на вуліцах, на гэтыя сотні затрыманняў, якія ёсць. Міжнародная салідарнасць не вырашыць іх праблемаў, але яна можа дапамагчы ў стварэнні неабходнага ціску. Таму не забываем, што, вядома, ўсё вырашаецца ў Беларусі, але праца дыяспары, праца нашых саюзнікаў за мяжой мае таксама важнае значэнне. Франак, все ж таки ты досведчаны чалавек у міжнароднай палітыцы. Скажы мне, наколькі асабіста ты верыш у дзейснасць ось гэтага замежнага ўціску, дзейснасць санкцый, потому что папярэдні вопыт санкцый показывае, што не вельмі яны працуюць. У лепшым выпадку прадасць афіцыйны Мінск за зняццё там пэўных санкцый чарговых палітвязняў, не больш за тое. Ці спрацуюць гэтым разам санкцыі і нейкі ціск? Санкцыі працуюць і неаднаразова ўжо спрацоўвалі, калі яны прынятыя хутка, калі яны моцныя ў 2007-2008 годах, калі Злучаныя Штаты ўвялі санкцыі і Дэвід Креймер, тады памочнік дзяржсакратара, прыязджаў у Менск на перамовы з адміністрацыяй прэзідэнта. Ён дабіўся вызвалення Казуліна і іншых палітвязняў, потым пад уплывам санкцыяў і еўрапейскіх і амерыканскіх былі вызваленыя палітвязні пасля 2010 году. Санкцыі яны маюць акумулятыўны эфект, яны маюць стрымліваючы эфект, тому што ўлады тады больш асцярожна ставяцца. Вось, напрыклад, Беларусь Калій, памятаеце, ён з Ярай супрацоўнічае. Спыненне кантракту з Ярай гэта таксама санкцыя. І што вы думаеце, за некалькі дзён до таго, калі мусіла быць размова аб спыненні кантракту, Беларусь Калій пачынае вяртаць рабочых на працу, робіць заявы. Канешне, гэтага мала, але гэта знак таго, што любыя такія элементы, інструменты ціску працуюць, але толькі ў камбінацыі з іншымі інструментамі. Нельга крычаць, бегаць, што мы за санкцыі і спадзявацца, што сітуацыя ў краіне зменіцца. Не. Але санкцыі працуюць і прымаюць таксама тады, калі ёсць рух у Беларусі. Калі палітыкі бачаць пратэсты, бачаць плошчу, бачаць людзей са сцягамі, бачаць дваровыя маршы, тады яны разумеюць, што гэтыя людзі патрабуюць дапамогі. Санкцыі могуць быць розныя. Наша група, напрыклад, аналітычна распрацавала вялізны дакумент з аналізам эфектыўнасці розных санкцый. Санкцыі могуць быць эканамічныя, фінансавыя, персанальныя, візавыя і тарыфныя, якія, напрыклад, мы вельмі мала выкарыстоўваем. Тарыфныя санкцыі, напрыклад, на транспарціроўку прадукцыі Беларусь Калія па тэрыторыі Літвы. Гэта той элемент санкцый, які лёгка прымаецца, які мае такі самы эфект, і які у прынцыпе адпавядае рынкавай культуры заходняга свету. Але памятаем, што калі мы забіраем нейкія грошы ва ўлады, у Лукашэнкі, мы павінны дабіцца, каб столькі ж грошай прыйшло ў прыватны бізнес, прыйшло людзям. Калі, умоўна кажучы, мы забіраем $1 мільярд санкцыйных у лукашэнкаўскага управлення справамі прэзідэнта, мы павінны дабіцца, каб столькі ж грошай прыйшло ў прыватны бізнес, прадпрымальнікам, якія страцілі працу, фірмы. Зараз Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця $10 мільёнаў размяркоўвае паміж беларускімі бізнесоўцамі, якія аказаліся ў складанай сітуацыі. Вот толькі такім чынам трэба нармалізаваць, тому што ў нас няма задачы забіць эканоміку. У нас задача нейтралізаваць, спаралізаваць рэжым. А эканоміку трэба падтрымліваць, тому што Лукашенко падзе, усе ягоныя чыноўнікі разбягуцца. А нам потым трэба працягваць жыць у гэтай краіне. Таму трэба ўсё рабіць вельмі разумна, прадумана. Калі дзесьці мы згладжваем, гэта не таму, што мы не хочам пераменаў, а таму, што нам трэба думаць в першую чаргу і пра будучыню, пра дэмакратыю, але і пра дзяржаўнасць. Нягледзячы на падзеі, якія зараз адбываюцца ў Расіі, ўсё адно я чую такія словы, што, маўляў, Пуцін, вось ён, калі скажа сваё слово, то тады вось можа сітуацыя у лепшы для дэмакратычнай часткі грамадства бок змяніцца. У цябе ёсць спадзяванні на тое, што Крэмль нейкім чынам дапаможа дэмакратызацыі краіны? Было такое спадзяванне ў пэўны момант. Былі такія сігналы з боку Крамля, асобных людзей, былі нейкія сустрэчы, кансультацыі, гэта ўсё сыходзіць, гэта становіцца менш. Пуціну зараз не да Беларусі, у яго свой Навальны і пратэсты па ўсёй краіне. З аднаго боку, это кепска, бо гэта адцягвае ўвагу ад Беларусі, з іншага боку, Пуціну будзе не да Лукашэнкі. Падтрымліваць Лукашэнку фінансава, напрыклад, ці палітычна, траціць на яго час Пуцін не будзе.
Таму для нас таксама адкрываюцца новыя шансы, новыя магчымасці. Вось гэтае інтэрв'ю, якое выйшла ў маскоўскім камсамольцы, напрыклад, паказвае, што яны жывуць у міфах, яны жывуць у фэйкавых навінах. Карэспандэнт гэтага інтэрв'ю, якое выйшла, цытуе фэйкавыя расійскія сайты, дзе прыватнасці я згадваюся, і мне прыпісваюць фэйкавыя словы. Яны жывуць там у абсалютна фэйкавай рэчаіснасці, у абсалютна памылковым успрыманні нашага пратэсту, нашай рэвалюцыі. Таму ў першую чаргу трэба ім раскрыць вочы на тое, што адбываецца ў Беларусі і ў чым сутнасць нашых пратэстаў, а потым ужо з імі камунікаваць. Таму што калі гэта будзе як размова сляпога з глухім, калі мы маем розную інфармацыю і па-рознаму ацэньваем рэальнасць. На заканчэнне, Франак, я думаю, што вы чытаеце, бачыце тую крытыку, якая ёсць у ваш бок, там пачынаючы са словаў таго, што яны ўжо там паціху ў сваім замежжы адрываюцца ад рэчаіснасці беларускай, працягваючы тым, што, думаю, чытаў ты учора пра тое, што вось гэта ўзнагарода ад офіса Святланы Ціхановскай, гэта такі міжсабойчык там за мяжой наладзілі нейкі, ну і гэтак далей. Як ты ставішся да гэтай ўсей крытыкі? Успрымаеце яе? Крытыка прынятая. Я думаю, што заўвага слушная. Гэтыя знакі, гэта па сутнасці значкі, якія зробленыя адмыслова, каб адзначаць каманду, адзначаць людзей, якія дапамагаюць справе, адзначаць замежнікаў, з якімі Святлана Ціхановская сустракаецца. Гэта такі дыпламатычны падарунак, жэст, але ён успрымаецца, як мы бачым, кепска ў Беларусі. І таму, безумоўна, мы рабіць гэта не будзем. Кожная заўвага і тыя сігналы, якія прыходзяць з Беларусі, яны самыя важныя. Калі нешта крытыку ўспрымаем нармальна. Таму, калі ласка, рабіце заўвагі, крытыкуйце, скіроўвайце, падказвайце. Тут няма закрытага офісу ці нейкай там палітычнай партыі. Мы працуем, каб прадстаўляць інтарэсы вас, беларусаў у Беларусі, беларускага народу. Таму усе заўвагі, ідэі павінны быць абавязкова ўлічаныя, а мы будзем рабіць працу над памылкамі. Калі будзем выконваць кепска, то будзем сыходзіць у адстаўку, а не так, як Лукашенко. Пра сустрэчу з Байденам ніякай новай інфармацыі няма? На наступным тыдні будзе новая інфармацыя і распавяду вам болей. Дзякуй вялікі. Ну што ж, сочым за працай, чакаем плана перамогі, ну і зычым вам поспехаў у вашай працы. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай, Зміцер Лукашук у сумесным стрыме Еўрарадыё і Е-прамовы. Ну і чакаем у нашым стрыме саму Святлану хуткім часам. Перамогі вам. Дякуй.